Дарога ў верасень з будзённасці шэрай, пыл кахання згарае паперай, рэальнасць ударам пад дых. Ледаход маіх мар з усёй небяспечнасцю крыг. Вецер крышачку сціх, але надта людна там, дзе свет на дваіх. Пераступіўшы двойчы знак пытання, шукаю выйсце на світанні, змяняючы ўбранне, лабірынты, сорам, боль і страх, ружа на сямі вятрах і двое, спаленыя на ўласных і чужых кастрах. Перакрыжаванне лёсаў, плёс, абрывы, скалы і ўцёсы, блуканне паміж трох зачараваных сосен, зігзагі каверзныя долі, у нябёс арканах, прысуджаныя да кахання мімаволі, басанож па сопках і пясках, па распечаным вуголлі, дзве долі, Божа, у тваіх руках, небасхіл золата і лагодная чырвань, дзень заходзіць не пікай, а чырвай, світанне усмешкаю шчырай. Нягледзячы на маланку і гром, каханне зноў пагрукала ў шыбку дажджом, замест вячэры кава з каньяком. Сусвет за сабой паклікаў кіўком, час кароткай перадышкі і зноў кіламетры рывок за рыўком. Злы рок ці лёс такі, адной дарогай у розныя бакі. Ні студзеньскімі сцюдзённымі, ні ліпеньскімі цёплымі начамі пераадолець не змаглі адлегласць паміж намі, чаканне наперадзе, палёт за жураўлямі. Жыццё не глянец, фальш і фарс. Аднак адлегласць не аддаляе, а збліжае нас. У воднай гладзі знаёмы профіль і анфас, на жаль, нябёс не злавілі пас. Спадзяваюся, рай згублены чакае дзесьці нас.